Безумоўна, офіс не спыняў сваю працу, тая, што была вялікая інфармацыйная хваля пра тое, што нас высяляюць, гэта абсалютна неправда. Яшчэ гэта пацвердзіць не можам. Просто мы вывезлі частку мэблі, которой было найбольш шкада ў выпадку, калі будзе нейкім чынам накладзены арышт на саму кватэру, не вельмі своечасова. А так офіс як працягваў сваю працу, так і працягвае, і мы запрашаем усіх на ўласны вочы прыйсці праверыць гэта і таксама прыходзіць да нас, як і раней, і звяртацца. Мы будзем да апошняга знаходзіцца тут, у гэтым памяшканні, цалкам працягваць сваю працу і прымаць людзей, і дастаткова шмат людзей ўсё яшчэ тэлефануюць, запытваюць, дзе мы зараз знаходзімся. Але нават калі ў выпадку таго, што гэтая кватэра будзе сканфіскавана, мы, безумоўна, не будзем спыняць сваю дзейнасць, она будзе працягвацца надалей у тым жа аб'ёме. Адзінае, што ў нас ёсць некалькі запасных варыянтаў, то бок людзі, якія непасрэдна працуюць у грамадскай прыёмнай, яны проста трошкі зменяць месца дыслакацыі, і будзе сталае месца, куды людзі змогуць прыходзіць, атрымліваць кансультацыі, атрымліваць дапамогу, і ніякіх праблемаў, перашкодаў ці перапынкаў не ўзнікне. Абсалютна. Але гэта адбудзецца, я думаю, што не зараз, яшчэ зойме працяглы час, пакуль будзе падзелены нейкім чынам маёмасць і пакуль надалей будзе вырашана, які лёс будзе ў гэтай кватэры. Безумоўна, інфармацыя пра кожныя нашы змены, крокі, она будзе ў незалежных СМІ, мы гэта будзем асобна, канечне, паведамляць. І да таго ж мы заўжды просім і заклікаем людзей, каб перад тым, каб звяртацца да нас, яны тэлефанавалі альбо на наш асабісты нумар, альбо на наш офісны нумар, і мы дамаўляліся. Гэта найбольш эфектыўны сродак, каб насамрэч нас застаць на месцы і атрымаць тую дапамогу, якую яны хочуць.